Трэцяя кніга цароў, раздзел 7. А свой дом будаваў Саламон 13 гадоў, пакуль цалкам закончыў яго. Таксама збудаваў ён дом з лесу лібанскага у 100 локцяў даўжыні і 50 локцяў шырыні і 30 локцяў вышыні на 4 радах кедравых слупоў. І кедравыя бярвенні былі пакладзены на слупы. І дах быў кедравы, на вышыні на 45 плітах, што размяшчаліся на слупах, па 15 у адным радзе. І ты крайнія рады акно ля акна 3 разы. Дзверы, гэта значыць вушакі, мелі чатырохвугольны край. І зрабіў ён прысенак са слупамі 50 локцяў даўжыні і 30 локцяў шырыні. І другі прысенак перад большым прысенкам і слупы і агароджу перад імі. Апрача гэтага зрабіў прысенак з пасадам, дзе быў суд, і абшыў яго дошкай кедравай ад падлогі і аж да столі. І дом, у якім жыў, быў у іншай зале ўнутры прысенка. І такім жа чынам зроблены. Збудаваў ён таксама дом, падобны да таго прысенка, для дачкі фараона, якую ўзяў за жонку Саламон. Усё было з адборных камянёў, якія былі распілаваны па пэўным узоры і памеры, як унутры, так і звонку, ад падмурка да столі і звонку аж да большай залі. А падмурак быў з адборных камянёў, камянёў вялікіх, у 10 або 8 локцяў. І над падмуркам адборныя камяні, распілаваныя на памеры, і бярвенні кедравыя. І большая зала мела наўкола 3 рады распілаваных камянёў і 1 рад з абчэсанага кедра. Падобна як унутраная зала святыні Господа і прысенак святыні. Паслаў таксама цар Саламон узяць з Тыра Гірама, сына ўдавы з пакалення Нефталі, з бацькам яго, тырцам медніка, які быў поўны мудрасцю і розуму і ведаў, каб выканаць усякую работу па медзі. Калі прыбыў ён да цара Саламона, зрабіў ён усё, што той яму даручыў. І адліў ён 2 слупы медныя, адзін у 18 локцяў вышыні і 12 локцяў наўкола, і таўшчынёю у 4 пальцы, і ўнутры полы, і другі такі самы. Адліў ён таксама 2 капітэлі з расплаўленай медзі, якія размяшчаліся наверсе, на слупах. Адна капітэль мела 5 локцяў вышыні, і 5 локцяў вышыні мела другая капітэль. І на капітэлях, якія былі наверсе, на слупах, былі сплецены нібы на манер тканіны. Ніцы па ўзору ланцужкоў, злучаных між сабою цудоўнай работаю. 7 на адной капітэлі і 7 на другой капітэлі. І зрабіў ён па 2 рады гранатавых яблыкаў крыгом кожнага спляцення, каб пакрывалі капітэлі, якія былі наверсе, на слупах. Такім жа чынам аздобіў і другую капітэль. А капітэлі, якія былі наверсе, на слупах, у прысценку, мелі выгляд лілею ў 4 локці велічыні. Да таго ж другія капітэлі на абодвух слупах таксама наверсе, ля поласці, што была над спляценнем. А 200 яблыкаў гранатавых у 2 рады былі вакол адной капітэлі і столькі ж вакол другой капітэлі. І 2 слупы паставіў ён у прысценку святыні. І пастаўлены з правага боку слуп ён назваў Яхін. І пастаўлены з левага боку слуп назваў Баоз. І наверсе на тых слупах ён размясціў выявы лілею. Так была закончана работа над слупамі. Таксама зрабіў ён з расплаўленай медзі мора, ад берага да берага 10 локцяў. Круглая, вышыня яго 5 локцяў, і вяроўкаў 30 локцяў абвівала яго наўкола. І ніжэй берагоў мора акружалі яго выявы пладоў. 2 рады літых выяў у адным ліці з мора. Гэтае мора стаяла на 12 валах, з якіх 3 глядзелі на поўнач і 3 на ўсход,
і 3 на захад, і 3 на поўдзень, і мора было на іх. Усе зады іх хаваліся ўсярэдзіну. Таўшчыня купелі мела памер далоні, і губа яе была быццам губа кветкавай чашачкі, і пялёсткі лілеі, якая распусцілася, мела яна 2000 батаў. Зрабіў ён 10 медных падножжаў. Кожнае падножжа мела 4 локці даўжыні і 4 локці шырыні і 3 локці вышыні. Падножжы гэтыя былі зроблены так. Мелі яны ліштвы і да таго ж ліштвы між падпоркамі. На ліштвах між падпоркамі былі львы і валы і херубіны, і над падпоркамі таксама над і пад і львамі і валамі былі гірлянды каванай работы. І кожнае падножжа мела 4 медныя колы на медных восях і 4 ножкі ў выглядзе круглых выступаў, адлітых пад купеллю насупраць кожнай гірлянды. І яго адтуліна была круглая накшталт падножжа. У адтуліні былі таксама розныя выявы, але ліштвы яго былі не круглыя, але чатырохкутныя. Таксама 4 колы былі пад ліштвамі, і вось колаў былі прымацаваныя да падножжа. Вышыня аднаго кола была 1,5 локця. А колы былі зробленыя, як звычайна робяць колы для калясніцы. І восі іх, і абады іх, і спіцы, і калодкі – усё было адлітае. Бо і тыя 4 круглыя выступы на кожным рагу кожнага падножжа былі адліты з самога падножжа і злучаны з ім. А на вяршыні падножжа было адно закругленне паўлокця, і на вяршыні падножжа яго падпоркі і яго ліштвы з яго самога. Таксама на тых перакрыццях на яго восях і над ліштвамі яго выразаў ён кругом херубінаў і львоў і пальмы і гірлянды, адпаведна іх пустотаў. Такім вось спосабам зрабіў ён 10 падножжаў аднолькавага ліцця, аднолькавага памеру і выгляду. Зрабіў ён таксама 10 купеляў медных. Кожная купель змяшчала 40 батаў і мела 4 локці. І на кожным падножжы ён размясціў па адной купелі. Гэта значыць на 10 падножжах. І паставіў ён 10 падножжаў, 5 у правай частцы святыні і 5 у левай, а мора памясціў у правай частцы святыні насупраць усходу на поўдні. Таксама зрабіў і Гірам каўшы, і курыльніцы, і чары, і скончыў Гірам усе работы, якія меў споўніць для цара Саламона у святыні Господа. 2 слупы і 2 шары капітэлю на вяршыні слупоў і 2 гірлянды на прыкрыццё 2 шароў на вяршынях слупоў. І 400 яблыкаў гранатавых на абедзвюх гірляндах, па 2 рады яблыкаў на кожнай гірляндзе, каб пакрыць шары капітэлю, якія знаходзіліся над слупамі. І 10 падножжаў і 10 купеляў на падножжах. І адно мора з 12 валамі пад морам. І каўшы, і курыльніцы, і чары. Усе прылады, якія Гірам зарабіў цару Саламону у святыню Господа, былі з медзі тонкай работы. Цар адліў гэта на раўніне Ярдана, на гліністай зямлі між Сукотам і Сартанам. І парастаўляў Саламон усе прылады, а было іх так многа, што вагі медзі нельга было палічыць. І зрабіў Саламон усе прылады ў доме Господа, залаты ахвярнік і залаты стол, на які клаліся хлябы пакладныя, і падсвечнікі, 5 падсвечнікаў з найчысцейшага золата, з правага боку і 5 падсвечнікаў з левага боку, насупраць святога святых, і кветкі, і лямпы, зверху залатыя, і шчыпцы залатыя, і ахвярныя пасудзіны, і нажы, і чары, і катлы, і курыльніцы з найчысцейшага золата, і залатыя завесы да дзвярэй да ўнутранага пакоя дома святога святых і да дзвярэй святыні. І скончыў ён усю работу, якую выконваў Саламон у
у святыні Господа. І прынёс Саламон, пасвячоныя бацькам сваім, Давідам, рэчы, срэбра і золата, і посуд, і памясціў іх у скарбоўнях святыні Господавай.